Sony нарешті приадкрила заслону для своєї довгочеканої відеогуні Wolverine, ексклюзивно для PlayStation 5, під своєї презентації State of Play у вересні 25-го года. Гэта гуня от Insomniac Games, розпрацовщика надзвичай популярних відеогунів про Чоловіка-павука. Але у адрозненне яе Marvel's Wolverine гэта крывавая гісторыя, якая адпавядае навыкам ветэрана супергероя Людей Ікс, але значна больш змрочная і жорсткая, чым можна было б чакаць ад Insomniac. Яна выйдзе восенню 26-го года. У насычаным экшанам трэйлеры паказаныя персанажы Мегарыт і Містык, а таксама супрацьстаянне з вартаўніком. Ён жа паляўнічы на мутантаў. Лакацыю ўключаюць канадскую пустыню, Токіа і Мадрапур. Грае Логана Ліэм Макінтайр, якога хтосьці можа ведаць па ролі Фенікса з Gears of War. Адначасова Insomniac заявілі, што восенню 26-го года нам пакажуць яшчэ больш ролікаў пра Расамаху. Пра сюжэт вядома толькі ў агульных рысах. Як кажуць самі сцэнарысты, у гэтым глобальным трэйлеры пошукі адказаў адправіць Расамаху ў небяспечнай падарожжы па экзатычных мясцінах, у тым ліку на астроўную дзяржаву Мадрапур, у замарожаную пустыню Канады і на вузкія гарадскія вуліцы Токіа. Усе гэта месцы стануць патэнцыйнымі месцамі бітваў для жорсткіх, крывавых і разбуральных дзеянняў. Што тычыцца звышузгаданых іншых персанажаў, некаторыя будуць змагацца разам з Логанам, нягледзячы ні на што, а іншыя аб'явяць поўнамаштабныя атакі на нашага героя. Напрыклад, тыя ж разбойнікі, адна з нашых варожых фракцый, якія будуць трымаць інстынкты нашага героя на мяжы. На мой погляд, гульня выглядае вельмі цікава. І хаця экранізацыі коміксаў зараз перажываюць не лепшыя часы праз стомленасць публікі і перанасычанасць рынку, але папярэдняя гульня студыі пра Чалавека-павука паказала, што гульня ў сеттынгу супергеройскіх коміксаў сапраўды можа быць цікавейшая, чым фільм.